У няпросты эпідэміялагічны перыяд многія імкнуцца падтрымаць медыкаў і тым самым падзякаваць ім за нялёгкую працу. Так, на прадпрыемстве «Брэстжылбуд» распачалі збор сродкаў для Брэсцкай гарадской паліклінікі нумар 6, а таксама вырашылі дапамагчы Брэсцкай цэнтральнай гарадской бальніцы. Наше предприятие «Кубрижилстрой» во главе с Александром Ивановичем Романюком оказываем содействие по оборудованию санитарных шлюзов в Центральной городской больнице, оборудованию металлического пандуса для больных гемодиализом, ну и поставкой необходимых материалов. Новы пандус будзе складацца з дзвюх пераходных пляцовак і дзвюх пад'ёмных плоскасцяў. Канструкцыя адпавядае ўсім неабходным патрабаванням. Чтобы не было задерживания снега, там предусмотрено вот этот просечно-высечной лист на подъемных поверхностях. Ну и одновременно это будет давать возможность не так быстро съезжать, то есть перетормаживать немножко. Мантаж пандуса для аддзялення гемадыялізу плануюць завяршыць за 2 дні. У цэнтральнай гарадской бальніцы выказваюць падзяку за ўвагу да пацыентаў, якія змагаюцца з рознымі захворваннямі. На данный момент времени наша больница, Брестская центральная городская, и все ее отделения оказывают помощь пациентам с инфекцией и патологией легких, в том числе с COVID-19. Но жизнь не стоит на месте. Есть категория пациентов, людей, которые нуждаются в помощи нашего отделения гемодиализа. Администрация, наши сотрудники выражают искреннюю благодарность Александру Ивановичу за оказанную помощь. Шчыра адгукнуліся на дабрачынную ініцыятыву і ўсе 36 прадпрыемстваў канцэрна «Брэстмясамалпрам». Тут падкрэсліваюць, што менавіта ўзаемадапамога і падтрымка адзін аднаго ў часы, калі ў гэтым узнікае асаблівая патрэба, залог поспеху ў агульнай справе. Я очень благодарен коллективам наших предприятий, входящих в состав концерна, именно за то, что они хорошо и ярко откликнулись именно на потребность оказать помощь. Я благодарен своему руководству, которое тоже вот из облисполкома внесло несколько хороших, интересных предложений по оказанию помощи нашим медикам. Мы будем делать все, что в наших силах, для того, чтобы им помочь, чтобы они не чувствовали себя одинокими вот в этом. И я уверен, что нас поддержат и поддерживают очень много жителей нашей Брестской области. Актыўна дапамагаюць медыкам у агульнай справе барацьбы з віруснымі захворваннямі і ў раёнах вобласці. Так, у Баранавічах актывісты эколага-краязнаўчага грамадскага аб'яднання «Неруш» аказалі дапамогу ўжо сямі установам аховы здароўя. Ад тканін для пашыву халатаў, санітарна-гігіенічных сродкаў да гарбаты і кавы для медыцынскіх работнікаў. Медики находятся на первой линии борьбы с коронавирусной инфекцией, и мне кажется, нужно прежде всего сказать им большое спасибо за те усилия, за те бессонные дни и ночи, которые они проводят в стенах больниц. Ну и, конечно же, я призываю соблюдать те рекомендации по противодействию коронавирусной инфекции, заключающиеся и в использовании масок защитных, и в социальном дистанцировании, и использовании антисептических препаратов. «Неруш» і сёння не спыняе справы дабрыні і заклікае далучыцца да дабрачыннасці іншых. Маленькай дапамогі не бывае.